Добрый день, вы у эфиры «Белорусской свободы». С вами я, Виталий Цыганков, и мой коллега Валер Карбалевич. И сегодня мы обмеркуем, бадай, безумовно, галоўную тему гэтага дня. Александр Лукашенко не едзе в Брюссель. Так бы мовить, Саша останется с нами. Александр Лукашенко не едзе на саммит усходнего партнерства у Брюсселе, які адбудзецца 24 листопада. Замест яго поедзе министр замежных справ Беларусі Владимир Макей. И гэта, безумоўна, стала самой галоўнай тэмай дня, які мы сегодня и обмеркуем. И прежде всего, я хотел бы сказать, пачаць, может быть, так трошки провокаційна нашу тему, нашу размову з працы над памылкамі, бо Валер Карбалевич сам прызнаўся мне, што яшчэ некалькі тыдняў таму был упэўнены, што кіраўнік Беларусі поедзе на саммит усходнего партнерства. Валер, чаму вы так былі упэўнены і што вы сёння адчуваеце? Ну, скажем так, не тое, што упэўнены, а я лічыў, што верагоднасць таго, што ён паедзе, большая, чым тое, што ён не паедзе. І я лагічна меркаваў вось як. А перш за ўсё, поездка в Брюссель была в пэўным сэнсе псіхалагічнай такой перамогай Лукашенко, таму што доўгі час, шмат гадоў у Еўропе яго лічылі апошнім дыктатарам Еўропы. І вось гэты апошні дыктатар па запрашэнню еўрапейскіх палітыкаў прыязджае ў сталіцу Еўразвяза Брюссель, хаця тая самая дыктатура засталася, нічога амаль што не памянялася. І ён прыехаў быў у Брюссель як бы ў пэўным сэнсе ў выглядзе пераможца. А тыя палітыкі, якія крытыкавалі, шмат з іх даўно ўжо няма ў палітыцы еўрапейскай. Гэта першы чыннік. Другі чыннік, мне падавалася, што Лукашенко апошнім часам даволі моцна залагодзіў Расію, каб Расія не выказвала пэўныя прэтэнзіі. Прайшлі сумесныя беларуска-расійскія вучэнні на тэрыторыі Беларусі, якія выклікалі вялізны рэзананс, ва всякім разе ў рэгіёне. Міністр замежных спраў Макей мінулым тыднем з'ездзіў у Маскву, дзе абмяркоўвалі сумесную праграму дзеянняў у замежнай палітыцы з Расіяй. А 30 листопада Путин прыязджае ў Менск на саммит АДКБ. То бок Расія залагоджана, цяпер ківач маятніка можна зрабіць у другі бок і з'ездзіць у Брюссель. Ну, але мае развагі апынуліся як бы неправільнымі. Ну, але ўжо, так само, як я ведаю, за некалькі дзён, яшчэ там до 3-5 дзён таму вы ўжо ведалі, што Лукашенко не паедзе. Так, у беларускіх як бы каля палітычных колах ужо было такія кулуарныя чуткі, што Лукашенко не паедзе. І, дарэчы, тая заява, якую зрабіў Макей у Маскве, якая гучала прыкладна так, што як бы ўзровень нашага прадстаўніцтва ў Брюсселі будзе адпавядаць узроўню сённяшніх нашых дачыненняў Беларусі з Еўразвязам. Ну, гэта можна было таксама прачытаць, што ўзровень не самы высокі. Я нагадаю, что вы в живом эфире и можете досылать свои пытания, отказываючи на наше пытание, чему забоялся Александр Лукашенко, чему он не поехал в Брюссель, у нашем аккаунте Фейсбуку, а так само на YouTube, менавіта в гэтых социальных сетках зараз ідзе живий эфир нашей размовы. Ну и, напевно, нам треба теперь перейти до пытания, чему все-таки так отбылося, чему Александр Лукашенко не поехал. И у меня, например, на гэта есть некалькі, достатково відавочных отказов. Першы гэта расійскі, другі гэта, скажем, то, што Александр Лукашенко пралічыў усе плюсы і мінусы магчымыя ад гэтай паездкі і падумаў, што все-таки гэтых самых мінусаў будзе менш, а плюсаў, якія, магчыма, ён бачыў яшчэ некалькі месяцаў, некалькі тыдняў назад, іх не адбылося. Бо, як таксама вядома з некаторых, так сказать, крыніцаў непацверджаных, меркаваліся розныя самыя сустрэчы Александра Лукашенко на найвышэйшым узроўні. Так, прынамсі, хацела наладзіць сустрэчу ў Брюсселі беларускае кіраўніцтва, у тым ліку з кіраўнікамі Францыі, Нямецчыны, але на выніку атрымалася, што ніводная з гэтых сустрэчаў не была пацверджаная іншым бокам, і фактычна Александр Лукашенко, магчыма, за сваіх псіхалагічных асаблівасцяў, можа, пакрыўдзіўся, можа, успрыняў чыста, скажем так, лагічна і палітычна, што няма чаго там рабіць, што вот тыя самыя плюсы не пераважаюць мінусы,
и решил не ехать. А вот про другую частку гэтага адказу, про расійскі след, я прапаную нам паговорыць больш падрабязна. Валер, як вы лічыце, можа быць, гэта історыя чарговы раз показала, што ты чырвоныя сцежкі, якія стаяць перад Беларусі, якія выстаўляе Москва, яны трошки больш блізкія, чым нам здаецца. Нам часам здаецца, што Беларусь можа зайсці даволі далёка ў сваіх намаганнях палепшыць адносіны з Захадам, а тут бац, з'яўляецца чарговы доказ таго, што все-таки не так далёка, як мы думаем. Так, гэта даволі складанае пытанне, таму што ёсць гэтыя сцяжкі, гэтыя чырвоныя межы, чырвоныя лініі, гэта такое пытанне, ведаеце, абстрактнае. Бо з аднаго боку вось тое ўсходняе партнёрства, якое зараз існуе, яно ўжо не такое страшнае для Масквы, якім яно здавалася ў самым пачатку 2008 годзе, калі Масква лічыла, што еўрапейскі звяз тут хоча пабудаваць некую канкурэнцыю за кантроль над рэгіёнам усходняй Еўропы. Але цяпер праграма ўсходняе партнёрства стала, скажем, трошки іншай, яна больш арыентуецца на двухбаковыя адносіны паміж еўрапейскім звязам і кожнай краін партнераў. Вось. Ну і да таго ж, сапраўды, я ўжо казаў, што Расія была даволі моцна залагоджана апошнімі дзеяннямі беларускага боку. Магчыма, што і вось гэты шпіёнскі канфлікт з Украінай таксама пэўным сэнсе звязан з паездкай у Брюссель. Думаю, што калі б Лукашенко хацеў ехаць, то гэты канфлікт быў бы нек змікшыраваны, не быў вынесены ў публічную прастору. Ну а калі вырашыў не ехаць, то ўжо якая розніца? Няхай будзе гэты скандал шпіёнскі. Ну, вось вы казалі ўжо, што сапраўды плюсы, пра якія мы яшчэ не казалі, яны выглядалі даволі прывабнымі. Александр Лукашенко, памятаем, неяк на міжнародных сустрэчах літаральна сустрэлся на пару секундаў з Білам Клінтонам, і потым беларуская дзяржаўная прапаганда прадставіла это ледзь не як сустрэчу кіраўніка Беларусі і кіраўніка ЗША. Александр Лукашенко таксама падчас менскага працэса, тут, як выражаецца, падносіл каву кіраўнікам Францыі і Нямецчыны, і з гэтага уже некалькі месяцаў, фактычна гадоў, робіцца вялікая такая прапагандысцкая шуміха, што Менск стаў цэнтрам гэтага мірнага працэсу. Чаму б там не проста засвяціцца сярод кіраўнікоў еўрапейскіх дзяржаваў? І гэтага было б дастаткова. Ці можа быць, Александр Лукашенко лічыць, што гэтага ўжо недастаткова, што еўрапейцы не робяць тыя крокі насустрач, якія ён хоча. А з іншага боку, напрыклад, беларуская пазіцыя сцвярджае наадварот, што еўрапейцы нашмат больш пайшлі ўжо на саступкі апошнімі часам, апошнімі гадамі вось гэтага пацяплення. А ў адказ з боку Менска ніякіх саступак няма. Лібералізацыі палітычнага жыцця не адбываецца. Ідуць пасадкі, ідуць падзеі 25 сакавіка, калі десяткі, сотні людзей хапалі на вуліцах. Таксама весь час сажаюць палітычных лідараў на суткі. Таксама з'яўляюцца справы такія, як справа патрыётаў. Што яшчэ Еўрапейскі Саюз можа рабіць, якія саступкі ісці насустрач беларускаму кіраўніцтву? Здаецца, ён і так занадта шмат саступіў. Я думаю, што сапраўды гэтым рашэннем Менск як бы пасылае сігнал еўрапейскаму звязу, што Беларусь больш патрэбна еўрапейскаму звязу, чым еўрапейскі звяз Беларусі. Сапраўды мне падаецца, што Менск не атрымаў таго, на што разлічваў у адносінах з еўрапейскім звязам, не атрымаў моцнай фінансавай падтрымкі, не ладзіцца пакуль пытанне з дамоўленасцямі па візавых узаемадачыненнях, хаця Беларусь тут зрабіла пэўны крок насустрач, вывеўшы 5-дзённы безвізавы прыезд у аэрапорт. Ніяк не атрымоўваецца пачаць перамовы аб некім рамачным пагадненні, аб партнёрстве ці добрасуседстве. Я думаю, вот на всем этом фоне, коли коротко сказать, Лукашенко, магчыма, и сам психологично переоценил ступень, скажем, прагматычнасці и цинизма, як ён это лічыць, у еўрапейцаў. То бок ён полічыў, што нейкія ідэйныя меркаванне той самай дэмакратыі, правоў чалавека, для іх уже нічога не вартыя, і такія падставы, прызнаемся, его былі,
говорить так на фоне апошніх падзеяў. І ён подумал, что так и будет далей, что и будут только соступать ему, и теперь уже будут з ім сустракацца найвышэйшыя лідары, але мы бачым, что пасля зняцця санкцыяў фактычна за гэты год сустракался з лідарамі Макей, сустракаліся іншыя чыноўнікі на ўзроўні намесніка міністра замежнай справы и так далей. Сам Александр Лукашенко, акрамя визита в Италии до папы, не сустракался, не ездил никуда в Европу. Сустрэўся с президентом Италии. Ну, все-таки, да, походу. Але не было таких ярких визитов, каб ён ездил в европейские краины и там сустракался. То бок Европа его по-ранейшаму не прымае. И натурально ему это крыўдна, ён это адчувае, и ён бы адчуў гэты самы халадок от европейских лидеров на тем самым саммите европейского партнерства. Калі он бы до кого-то подыходил, ему бы отказывали формальные фразы и разворачивались бы, отходили назад. И он бачил, что это может отбыться. Так, я таксама думаю, што вось адмова ехаць у Бруссель гэта пэўны сігнал Брусселю, які гучыць так: калі хочаце далейшага працэсу нармалізацыі, паляпшэння адносін, то рабіце некія наступныя крокі. Вось. Сапраўды, вось вы кажаце, што ну, пабыць побач з некімі лідарамі вядучых краін еўрапейскіх, але праблема ж у тым, што, магчыма, ён атрымаў некі сігнал, некую інфармацыю, што лідары вядучых краін увогуле не збіраюцца ехаць у Бруссель. Я ведаю, што на некаторых папярэдніх саммітах усходняга партнерства не ўсе лідары, скажем, лідары Нямецчыны, лідары Францыі прыязджалі. Вось. І таму, з аднаго боку, не ўсе прыедуць, з іншага боку, узровень двухбаковых сустрэч, магчыма, не ўдаўся той, які планаваўся. А сустракацца з лідарамі постсавецкіх дзяржаў у Брусселі, ну, гэта трохі смешна, таму што ён 2 раза на год з імі можа сустракацца на саммітах СНД. Вось. І сапраўды яму там маглі, можа, не столькі на ўзроўні палітыка, а на ўзроўні журналістаў задаць непрыемныя пытанні, таму што там будзе шмат журналістаў еўрапейскіх, і з Беларусі незалежныя журналісты едуць. Вось. Радыё Свабода таксама дасылае свайго журналіста. Вось. І там пытанні маглі быць вельмі непрыемныя. Я б нават мог сказаць, што ну, принято в Беларуси неяк так довольно высоко оценивать политичные здольности Александра Лукашенко и его некие якости, але мы можем забывать, что певные якости, они просто, ну, что называется, ржавеют. Александр Лукашенко, сапраўды, адвык и от тех самых ситуаций, про которые мы говорим, и от тех самых незручных пытаний, и от магчымых абструкций, и магчыма, что он просто, сапраўды, ну, забоялся, калі менавіта потенційныя мінусы, яны для яго в голове пераважылі, і ён лічыў, што мінусаў будзе ад гэтага візіту больш. І цяпер, я думаю, нам трэба... А вот я хочу нагадаць, што там, здаецца, чуть не 2 арганізацыі ў Брусселі аб'явілі, што будуць некія пратэсты арганізоўваць супраць прыезду. Гэта таксама вельмі важна. І вот яшчэ хочу заўважыць. Я думаю, што адносна Москвы, да, справа ў тым, што кіраўніцтва Расіі, не гледзячы на сённяшні канфлікт з Захадам, з Еўразвязам, нашмат часцей сустракаецца з еўрапейскімі лідарамі. І Пуцін рэгулярна сустракаецца з прэзідэнтам Францыі там, а міністр замежных спраў Лаўроў там рэгулярна кантактуе. Таму Лукашенко... Дзядзіную дзяржаву Расію, да чым маленькую Беларусь. Вельмі далёка. Так, сапраўды, да гэтага вельмі далёка. І гэта зноў-такі, магчыма, сапраўды кладзецца пэўным грузам на яго псіхалогію і на яго вот рашэнне прымаць удзел в таких сустрэчах, дзе сапраўды непрыемнасці можа быць намного больш, а патэнцыйных плюсаў менш. Я думаю, мы павінны таксама абмеркаваць другую частку нашай размовы. Я тым часам сачу за каментарамі, но фактычна некалькі ёсць каментароў, я іх зачитаю. Вельмі правільнае і разумнае рашэнне сапраўднага кіраўніка дзяржавы. Ёсць і такая думка. Другая: Путин забараніў ехаць, вось і вся праблема. Я думаю, это даволі распаўсюджана. Мы кажам пра матывы, можа быць, 2/3 нашага часу мы казалі перш за ўсё на внутрипалітычныя матывы, але вось тое, што ў Расіі гэта можа не спадабацца. Наколькі, па-вашаму, гэта займала які працэнт вот в рашэнні беларускага кіраўніцтва не ехаць?
Цяжка казаць, наколькі маскоўскі фактар быў важкі пры гэтым рашэнні, таму што ніякіх афіцыйных заяваў з расійскага боку на гэты конт не было. Такого не можа быць. Каб Москва заявляла, мы не хочам, каб Беларусь ехала. Прэзідэнт Медведзеў даволі крытычна ацаніў тое, што Беларусь уступіла ва ўсходняе партнёрства. Таму як бы былі ў пэўным сэнсе такія заявы. Вось, а наколькі тут сярод тых пунктаў, якія мы пералічылі, маскоўскі фактар, на якім месцы, я б зараз не стаў бы яго вызначаць, там першае, другое, трэцяе. Я думаю, што гэта адзін з чыннікаў. Ну вот ланцуг, скажем, падзеяў апошніх месяцаў, яны больш звязаны з Украінай, но прымушае падумаць пра нехарошае. Гэта берем, вучэнні, якія все-таки былі запланаваныя, але то, як паводзіла падчас вучэння ў расійскі бок, мы неаднаразова это абмяркоўвалі. Фактычна правакацыі некаторыя інфармацыйныя, якія былі падчас гэтых вучэнняў, гэта адно. Потым гісторыя з украінцам Павлом Грыбам, якога выкрылі фактычна расійскія спецслужбы на тэрыторыі Беларусі ў Гомелі. Ну і цяпер апошні шпіёнскі скандал, таксама з украінскім грамадзянінам. Всё гэта, па-вашаму, не было неяк звязана з гэтай партнёрствам? Ну, бачыце, у палітыцы ўсё адно з другім звязана. Таму некія чыннікі, гэтыя фактары, якія вы пералічылі, апасрэдавана, зразумела, ўплывалі. Але я б хацеў бы зараз пагаварыць вось на якую тэму, якія гэта будзе мець наступствы. Справа ў тым, што вось гэтае пытанне, ці паедзе Лукашенко, ці не паедзе, вельмі моцна цікавіла еўрапейскіх дыпламатаў, якія знаходзяцца ў Менску. З адным нават я паспрачаўся на бутэльку шампанскага. Вось. Надеюсь, не французского, он дорогой занадто. Не буду удакладняць цяпер. Савецкі ему принесите. Ага. Вось. І вот тое рашэнне не ехаць будзе надзвычай непрыемным для тых высноваў, якія зробяць еўрапейскія дыпламаты. А высновы будуць такія. Вось тая рэпліка, якую вы прадыктавалі, Пуцін забараніў. Да? Вось прыкладна ў гэтым русле будуць ісці такія высновы, што Лукашенко не такі самастойны, як ён дэманструе апошнія 3-4 гады пасля Крыма. Так, што залежнасць ад Масквы значна большая, чым гэта меркавалася. То бок ён не самастойны, ну а калі так, то і абмяркоўваць беларускае пытанне можа лепш не з Мінскам, а з Масквою, то бок гэта вельмі моцны, на мой погляд, удар па іміджы Лукашэнкі ў еўрапейскім асяроддзі дыпламатычным і палітычным. Вось, гэта зніжае яго палітычную вагу. Вось, і невыпадкова міністр замежных спраў нямецчыны, які быў на мінулым тыдні ў Менску, сустракаўся з Лукашенко і вельмі падкрэсліў гэтае пытанне, што хацеў бы, каб Лукашенко ехаў у Бруссель. Вось. Таму гэта моцны удар па іміджу. Ну вось людзі працягваюць рэагаваць у нашым фейсбуку, фактычна пацвярджаючы некаторыя наши высновы. Наверное, правильно сделал, зачем быть белой вороной среди образованных людей. Ну то, про что мы говорили, что потенційныя мінусы і пагрозы, магчыма, для Александра Лукашэнкі падаліся больш пераважкімі, чым патэнцыйныя плюсы. Але вось працягваючы вашу тэму пра наступствы, я фактычна пагажуся з усім, што вы казалі пра падзенне нейкага іміджу. З іншага боку, магчыма, мы, можа, перабольшваем той імідж, які вырас за апошнія 3 гады гэтай нармалізацыі адносінаў з Еўропай. Все-таки больш было словаў, менш было канкрэтных справаў. І вось калі дайшло да канкрэтнай справы, то тут сапраўды Лукашенко доказал, что, неважно, ці сам він перед собой поставил, ці Москва перед ім поставила, ті ж самі червоні стяжки. Але ці не буде такий ефект, может быть, адваротний, я мало його вірю, від європейців, що вот ми і то зробили, а Лукашенко так і не змог поїхати. Може, ми повинні ще більше робити насустрач білоруському режиму, каб він все-таки оторвався від Москви? Я не думаю, что что Беларусь увогуле знаходзіцца на першым месцы ў замежнай палітыцы еўразвязу. Вось, таму не думаю, што будуць рабіцца некія новыя такія моцныя крокі, каб заахвоціць Беларусь. Просто будуць зроблена выснова, што Беларусь не вельмі важна,
працэс паступовага набліжэння да Еўропы, ну і адпаведныя некія будуць высновы. Вы кажаце, што вось калі справа дайшла да справы, да, падаецца мне, што сам факт візіта Лукашэнкі ў Брюссель гэта яшчэ не справа, гэта хутчэй такі сімвалічны жэст. Все ж такі справа гэта падпісанне нейкіх дакументаў, падпісанне нейкіх дамоваў, некія такія інстытуцыйныя рэчы. Вот гэта была б справай. Дякую, Валер. І сёння я, Віталь Цыганкоў і мой калега Валер Крывалевич абмяркоўвалі ў жывым эфіры «Беларускай свабоды», чаму Александр Лукашенко не паехаў у Брюссель на саміт усходняго партнерства, чаго ён забаяўся. Вы таксама пакідайце свае каментары у нашым акаунце Фейсбуку і на Ютубе. Глядзіце гэта відэо і каментуйце.